Па-першае, гэта людзі, якія, калі ты ім кажаш, што вось гэта імперская хуйня, яны разумеюць, што такое імперская херня, яны разумеюць, пра што я кажу. Яны бачаць, што там прыціснення другіх нацыянальнасцей, якія могуць быць меншыя, гэта недобра. Яны бачаць, што тое, што робіць іх кіраўніцтва, гэта недобра. Яны бачаць, што лібералы расійскія таксама лайнлакі яшчэ тыя. То бок, людзі, якія разумеюць, што цалкам тварыцца тое, чаго не было, чаго не трэба, чаго не павінна было быць. Некаторыя з іх паехалі ў Украіну на вайну. Ёсць адзін чалавек у мяне расеец, які паехаў. Некаторыя з іх ужо памёрлі праз тое, што паехалі. І гэтым людзям складана, таму што ты апынуўся, яны разумеюць, што яны жылі сярод сваіх грамадзян, якія па большай частцы апынуліся гаўном.